Обласная дзяржаўтаінспекцыя нагадвае аўтаўладальнікам пра неабходнасць памяняць летнія шыны на зімовыя. З 1 снежня вадзіцеляў, якія забылі перабуць сваё аўто, могуць пакараць рублём. Таксама з 1 дня зімы забаронена ездзіць на машыне са зношаным пратэктарам. Вышыня малюнка павінна быць не менш як 4 мм. У супрацьлеглых выпадках штраф да адной базавай велічыні.